Але достатку кіраваць мяняць рэжымы чата ў жывым эфіры. Зразумела. Так, ну что, пакуль 0 народу. Прывітанне, даражэнькія, тады будем раскачвацца ў стрыме крыху. Не вельмі хутка. Нават картинка даволі некепская. Ну что, як народ подцягвацца будзе, не будзе? Что, зрабіць фокус, каб людзі подцягнулись, да? Ну что, зробім один фокус. Уже ж не першы і не другі раз. Покажем крышечку від з вакна і гару. А, і сёння гару не покажу, яна в блоках. Ну і пофіг. Зато вось так якасць нашмат лепшая, каб я так стаяў і сидзеў. Бо асвятленне лепшае, але я задзяўбусь так сидзець і стаять целую гадзіну, поэтому будзе вось так. Ну что, паважаныя, долучайтесь до моего стриму. З вами я, Звукзметер, прывітанне. Маё звычайнае віншаванне. Любы, хто зашоў на мой стрым, згоден з тым, што жыве Беларусь, слава Украіне і Сакартвела Гаўмарджос. Во, першы чалавек такі зашоў. Вот, трэба было пачынаць з прывітання, правда? Падкажыце, хто зашоў, як з гукам, нармальна, якасна, добра мяне чутно? Ага. Не падказвае пакуль ніхто. Ну что, тэма стрыма сёння вельмі такая не слабая, да і мяне подвели апошнія дні. Дзень памяти об сканчэнні Другой сусветнай войны, які адзначаецца в Европе 8 траўня. Ну і дзень 9 траўня, так званы дзень перамогі, які адзначаецца в некалькіх іншых краінах. Гэта Россия, гэта, як это для кого-то будзе не дзіва, Украина, толькі пад іншым іменем гэты дзень адзначаецца. Арменія, тут таксама гэты абодва дні адзначаюцца. І, ну, само собой, Сакартвела. Магчыма, яшчэ якія-то лакацыі, якія-то краіны, але так сходу не гатоў назваць. Вот так, 15-20 человек меня прямо глядят. Дякую, дороженькие. Напишите кто-нибудь, як гук, нормальный, ненормальный. И буду удячны, коли поделитесь с посылкой на этот стрим, каб больше народу заходило и глядело. Падабаечку авансом поставьте, бо я рыхтаваўся вельмі старанна. Будзе пра што расказаць, але ставьте только, коли вы не ў Беларусі, чтобы себе рызыцы не подвергать. Ну и пишите комменты, задавайте пытанні. Отказы на пытанні будуць дзесьці перыядычна по ходу стрима, а магчыма ў канцы стрима, потому что калі я буду весь час отвлекаться на стримы, на отказы на пытанні, то стрим будзе не вельмі чётка зроблены. А чего не в окопе? А чё я повинен быть в окопе? Беларусь с кем воюет сейчас? Скажите мне, коли ласка. В яким я окопе повинен быть? Ну, ладно, это так сходу. Итак, тема белорусы у Другой сусветнай войне и чем это для белорусов и всех, кто жил на этой территории, обернулось. Начнем с того, что як минимум до конца Другой сусветнай войны Беларусь не была абсолютно мононациональной. Начнем с того, что у нас нават державных мов до конца так званой белорусизации ці политики коренизации на территории БССР было 4. Это белорусская, само собой, польская, идиш и российская.
нешта, у меня горло сохне, прабачце, даражэнькія. Магчыма, прыйдзецца, калі это не зменіцца, пайти паставіць каля сябе кубак вады. Но пакуль паспрабую без гэтага. Итак, калі ж для беларусаў, у прынцыпе, пачалась вайна другая сусветная. Многія любяць гаварыць «Великая Отчинная». Вось гэта наша ўсё, таксама, дарэчы, як і лукашэнкаўская прапаганда 22 чэрвеня 1941 года. Ну, вось і не. Боевые дзеянні на тэрыторыі цяперашняй Беларусі пачались фактычна амаль адразу з пачаткам другой сусветнай, з нападу немецкой Германии на Польшу 1 верасня 1939 года. Не вельмі багата хто пра гэта любіць гаварыць, але бомбілі тады яшчэ тэрыторыю Польшы, але цяперашнюю заходнюю Беларусь бомбілі Брэст, Барановичы як адзін з важных чыгуначных вузлоў, Гродна, даволі рана ў першыя дні вайны. Поэтому война зачепила, як минимум, заходнюю частку Беларуси прям с первых дён, безотрывно. Первыми, кто штурмовали ту же самую Брестскую крепость, так само были не советские войски и не немецкие в 1941 году, а немецкий ж вермахт зноў жа в 1939 году. Штурма было по гэтаму на працягу той вайны Брэсцкай крэпасці той самай 2. Абодва былі немцамі. Дарэчы, дзякуй за падабайку. Далучылись до гэтай вайны 17 верасня 1939 года савецкія войскі. І зноў жа гэта прама наўпроставы ўдзел другой сусветнай вайне. Быў загад ад польскага ўрада не вельмі супраціўляцца савецкім войскам, поэтому яны ішлі з невялікім колькасцю баёў, але тым не менш баі былі. Самыя важныя і масавыя баі былі ў Гродні. Тады людзі супраціўлялись вельмі масава савецкім войскам. І там былі большай часцю якраз такі не жаўнеры. Плюс да таго ж самі беларусы, менавіта этнічныя беларусы, альбо выхадцы з тэрыторыі цяперашняй Беларусі, удзельнічалі таксама з першых дзён у супраціве нацысцкай нямецчыне, таму што многія часткі, якія стаялі на заходняй межы Польшы, камплектаваліся беларусамі. І аграменная частка была менавіта з заходняга Палесся. Поэтому для нас тая вайна пачалась вельмі рана. Пра гэта, канешне, мала хто ведае ў усходняй Беларусі, нават цяпер пра гэта гаварыць забаронена па сутнасці. Плюс іх гэта не кранула. Нехта скажа, так а з чаго ты пра гэта ўзяў? Шо, прям, амаль гарантавана хтосьці зойдзе каменты рано ці позна ці напіша, што а твае родзічы што, ваявалі супраць савецкай улады, да? По гэтаму адным з першых пунктаў у сваім стрыме, які я зраблю, гэта я раскажу, як вайна пракацілась праз мой род. Мой дзед, мацерын бацька з-пад Лунінца. Ён ўсё сваё жыццё называў сябе палякам. Хаця ці быў ён рэальным палякам, гэта вялікае пытанне. Є фоткі, в якіх ён в некаторых частках вайсковай формы войска польскага. Канешне, ён тады быў зусім малады, яму тады было 16-18 гадоў, поэтому ён не служыў ні ў пагранічных войсках, не в войске польскім, але ён як мінімум сябе лічыў палякам, і гэта было бачна. Дзед вельмі рана папаў у трудовы лагер, таму што адмовіўся ісці работаць
на объектах, на якіх патрабавалі, чтоб работали жыхары. Да, подбираю слово, тому что думаю, як правильно часам назваць. Жыхары заходняй Беларусі. Ён адмовіўся, таму што ён, маўляў, паляк, моя дзяржава не Германія, і быў угнаны на работы. Бачу каменты, сейчас отреагую на іх. Быў угнаны на работы ў Нямецчыну, ў трудовы лагер, дзе і прабыў амаль всю вайну. Моя бабуля, родам з Лісічанска, таксама была даволі рана угнаная на прымусовыя працы ў Нямецчыну, дзе, дарэчы, і з дзедам і пазнаёмілась. Там наогул гісторыя цікавая. Яе мачыха адправіла замест сваёй дочкі на работы ў Германію, хаця павінна была ехаць не моя бабуля. Мой род з другого боку, майго бацькі, з-пад Чэрвеня, жонка з дзецьмі майго дзеда засталась якраз таки на тэрыторыі, якая была акупаваная немцамі, а дзед патрапіў у Чырвоную армію і ваяваў у пехоце, фактычна всю вайну, скончыў вайну ў Кенігсберге. Быў паранены, у выніку чаго багата хварэў. Бабка ж, яго жонка, вымушаная была жыць у сараі і вязаць, яна умела добра вязаць, вязала розныя рэчы, чтоб хоць як-то не памерці з голаду сабе і дзецям, для нямецкіх афіцэраў. Што яе, дарэчы, і ўратавала аднойчы. Калі была карная акцыя в той вёсцы, дзе жыла бабка, немцы, нямецкія афіцэры яе папярэдзілі, параілі пахрысціцца ў лютэранскай царкве нямецкай, щоб стаць як быццам часткова немцамі. Што ёй было зроблена, і ў выніку чаго яна захавала сябе і сваіх дзяцей. В той час, які, падкрэслю, яе муж ваяваў у Чырвонай арміі. Так што вельмі своеасаблівая была, да, адна падабайка і малавата народу. Вельмі своеасаблівая гісторыя майго роду была. Мой дзед, маманін бацька, выжыў толькі дзякуючы таму, што яго падкармлівала моя бабуля Марыя, украінка. Па яго ж словах. Потым быў вызвалены з лагера, яму прапаноўвалі многія яго на той момант сябры паехаць, хто ў Італію жыць, хто в Амерыку, але ён хацеў вярнуцца да сваіх родных. Ён не ведаў, што пакуль ён быў у лагеры, амаль вся яго радня загінула тым ці іншым чынам. Бацька яго і яго браты загінулі ад тыфа. А яго маці, моя прабабуля, яна была застрэленая прыязджаўшымі некімі вайскоўцамі праз вёску. У нас па-рознаму пра гэта гаварылі. Нават спрабавалі гаварыць некаторыя нашы родзічы, што яна хлеб пякла і насіла партызанам. Але пытанне ў тым, што застрэленая яна была ў жыцця прыязджаўшымі вайскоўцамі тады, калі ўжо даўно немцаў не было на тэрыторыі гэтай вёскі. І тут узнікала пытанне, хто ж яе застрэліць мог? Ну, альбо савецкія войскі, альбо НКВДшнікі, прыняўшы яе за невядома каго. Ну, іншага варыянта проста не было. Поэтому майго рода гісторыя таксама вельмі паказальная для таго, што адбывалася на тэрыторыі Беларусі ў час Другой сусветнай вайны. І вось чым апынулась для беларусаў пачатак вайны. Паміж 39 і 41 годам, хоць і была далучаная да савецкай Беларусі тэрыторыя заходняй Беларусі, яна фактычна не была полностью інтэграваная. Тыя ж самыя памежныя заставы, і мяжа заставалась на тым жа месцы, дзе была і да 39 года, і щоб выехаць з заходняй Беларусі в усходнюю, і наадварот трэба было атрымоўваць дазволы, пропускі. Па гэтаму
Ну, она была заблокавана, заходняя Беларусь. Да таго ж, з тэрыторыі заходняй Беларусі адбылось 4 дэпартацыі беларусаў. Я гэта нават, чтоб не па памяці гаварыць, назову вам сегодня, падрыхтаваўшыся, выпісаў гэта. Першая дэпартацыя была у лютым 40-го года. Тады, па ўспамінам жыўшых тады людзей, былі вельмі моцныя маразы, а людзей выганялі, даваўшы сабрацца зусім недоўга, сем'ямі на вуліцу і на вазах заставлялі ехаць на станцыі ў мястэчкі, дзе яны грузіліся ў вагоны для ската і везліся в такім выглядзе кудысьці ў Сібір. Тады было дэпартавана больш чым 50 000 беларусаў. Самы хрэновы момант, самы цяжкі момант. Хтосьці скажа, а якое ж гэта дачыненне мае да другой сусветнай вайны? Ну так оно было якраз такі. Тады, калі прама ішла другая сусветная вайна. І па самым сціплым ацэнкам з гэтых 50 000 11,5 тысяч беларусаў загінула. Без расстрэлаў, без нічога, таму што в тых умовах яны проста не перажылі гэта. Другая дэпартацыя была у красавіку 13 красавіка 40-го ж года. Фактычна праз пару месяцаў. Тады было вывезена 26 777 беларусаў. Зноў жа, сколькі з іх выжыла, сколькі з іх не выжыла. Гэта вялікі невысветлены момант. Трэцяя дэпартацыя была 29 чэрвеня 40-го году. Офігенна, правда? Тады, конечно, гэта было пад прывадам таго, што неблаганадзейнае польскае насельніцтва дэпартуюць, і явна палякаў, якая-то колькасць тут вядома была, таму што на тэрыторыі заходняй Беларусі традыцыйна жылі дафіга палякаў этнічных. Таксама, як, дарэчы, габрэяў, татараў, крыху украінцаў, многа, вельмі шмат ромаў. Але, тым не менш, гэта ўсё былі жыхары Беларусі, на той момант Беларусі. Канешне, былі сярод іх, мабыць, і людзі, прысланыя з Польшы, так званыя асаднікі, але колькі з іх было. Але, дарэчы, 29 чэрвеня, спачаўшыся дэпартацыі, было дэпартавана 22 879 чалавек. А трэцяя дэпартацыя, не трэцяя, чацвёртая, як вы думаеце, калі была? А вайна другая сусветная яшчэ не закончылася. Гэта было 21 зноў жа чэрвеня 1944 года. Тады было дэпартавана 22 359 чалавек. Плюс да гэтага былі судовыя працэсы без дэпартацыі, проста з расстрэлами, тройкамі, двойкамі. Ну, адным словом, вынішчалі всех, кто здаваўся саветам падазронымі, альбо высылалі, альбо вынішчалі вельмі масава. Агулам, насколькі нашы гісторыкі называюць, было дэпартавана больш за 108 000 чалавек да сканчэння другой сусветнай вайны, менавіта з заходняй Беларусі. Калі дадаць яшчэ і ўсходнюю Беларусь, там дэпартацыі таксама праходзілі не раз і не два. Агулам было толькі дэпартавана 208 000 чалавек. Беларусь губляла актыўных людзей. Большасць з людзей, якія вось пад гэта патрапілі, гэта былі вельмі старанныя, добрыя гаспадары. Закраналі дэпартацыі в асноўным не толькі вёску, але і мястэчкі. Мястэчкі гэта, можна зараз сказаць, райцэнтры. Дарэчы, куды людзі падвальвались, вяртайцеся, дзяліцесь з пасылкай на стрым. І гэта прям не слабыя лічбы, гэта вычышчала Беларусь. І самае смешнае, што Беларусь-то аб'ядналі як такавыя, ну, прыбралі межы паміж заходняй і ўсходняй Беларусю менавіта немцы, як это не дзіўна гучыць.
Працягну то, як в той момант далей беларусы куды выпихваліся з Беларусі тыя, якія не былі забітыя. На прымусовыя працы в Нямецчыну з 41 по 44 год таксама было вывезена от 380 до 420 тысяч человек. В советскую армию было мобилизовано и служило от 1 200 000 до 1 400 000 человек. Чаму я говорю не менавіта беларусаў? Зноў жа таму, што Беларусь на той момант была не монанацыянальнай. У нас была аграменная праслойка габрэяў. І вось з тых, хто загінулі ў другой сусветнай вайне, лічыцца, што 800 000 гэта менавіта габрэі. Гэта, правда, не ўсе чыста габрэі беларускія, таму што многа габрэяў прывозілася для таго, што потым рашыць габрэйскае пытанне з заходняй Европы. Колькі гэта было, гэта трэба перабіраць лічбы, адкрываць архівы, што ў нас в Беларусі на дадзены момант закрыта. І па гэтаму дакладныя лічбы, я думаю, будуць вядомыя толькі пасля Лукашэнкі. Так, ну вось гэта пару пытанняў, якія я хацеў осветлить. На самом деле, рэч сегодня пытанняў вельмі шмат, поэтому я крышечку зерну, кто там что накомментовал, и вернусь далей к теме стрима. Итак, где тут мой интерактивный чат? А чего не в окопе? Ну, на это я отказывал. Здравствуйте, чат. Ты зараз где? Я зараз там, где меня достать не могут лукашенковцы. Не в Беларуси. Конкретней, поглядите мои минулые стримы. Там я рассказываю, где. Привет, старый вирус. Ну да, вирус крышечку. Так, что там еще было? Блин, скачу у меня эта штука. Почему на мове? А почему на языке да я повинен? Тому по-беларуску, что я беларус. І я раблю в першую чаргу стрым і свой контент для беларусаў, каб беларусы маглі паглядзець то, што ім цікава, не заходзячы ў рускамоўнае асяроддзе. Таму што руская мова пры розных фактарах з падтрымкай вынішчаеш з беларускую мову ў Беларусі. Але гэта тэма аддзельнага, асобнага стрыма. Сейчас я развіваць эту тему не буду. Так, далее дочитаю стрим, чат докладней, что-то мне сегодня прям язык заплетается. Дуже гарна мова, похожа на украинскую. Так, вельми подобное. Лукашенко вельми главный шмат бобра. А вот это я хотел бы, каб мне расшифровали. Вельми главный шмат бобра, это что значит? Так, ну что ж, спадарства, зноў жа, хто глядзіць стрым, і калі вы не з Беларусі, ставце падабайку і пішыце в чаце пытанні, заўвагі, рэакцыі. Гэта важна для того, чтобы стрым прасоўваўся, і расшарвайце. Што ж, пра то, як пачалась вайна, расказаў, пра то, як мои родныя пражылі гэту вайну, таксама расказаў. Расказаў пра то, як беларусаў дэпартавалі. А цяпер важна яшчэ адзначыць то, што па сутнасці з 1939 года, ну, крыху раней, до 1941 года, Советский Союз і гітлераўская Нямецчына саюзнікамі-то былі. Есть такі класны твор, які гэта паказвае, як што адбывалася. Дарэчы, як адбывалася вызваленне так званае заходняй Беларусі ад польскага панавання. Гэта запіскі афіцэра Чырвонай арміі. Можете его знайсці в электронным фармаце, а можете зайсці, я яго пачаў чытаць на сваім канале. Правда, пакуль толькі одна глава начытана. Мяне засмучае то, што вельмі мала людзей паслухалі першую частку.
Але як мінімум некалькі частак я дакладна зраблю. Пагэтаму, калі хочаце гэта паглядзець, заходзьце. Наконт супрацы Савецкага Саюза з нямецкай і гітлераўскай. Савецкі Саюз пастаўляў зерне, пастаўляў металы, нямецкую гітлераўскую. Вучыў танкістаў і лётчыкаў, прям курсы вялі. Вучыў і таму, як весці допыты. Тое самае гестапа потым не раз узгадывала, што прадстаўнікі гестапа, што навучыліся яны таму, як выбіваць паказанні з людзей у НКВД. Прям прошли офигенно классную школу. Так что НКВД, гестапо – это прям браты. Вот реальные браты. Ну да, и про партизану в разные периоды. Того, что такое партизанка в Беларуси была, основные периоды можно назвать 41-42 год, і 42-44. Яны адрознівались даволі істотна. Па-першае, з немцамі здарылось на пачатку тое, што і з саветамі іх беларусы сустракалі з кветкамі, думаючы, што вось прыйшлі вызваліцелі ад вельмі кепскіх умоў. Але вельмі хутка расчароўвались. Калі беларусы ад саветаў расчаравались, то як адна жанчына старая мне сказала, што прыйшла некая навалач, мы нават хаты не закрывалі, у нас ніхто нічога не краў у вёсцы. А як прыйшлі ўсходнікі, то у нас нават курэй страшна стала выпускаць на вуліцу, бо маглі сярод белага дня паспрабаваць пазабіраць, і ніхто іх не мог знайсці. І міліцыя ў гэтым не дапамагала. Гэта, дарэчы, не мае словы, гэта словы адной жанчыны з майго горада. Бацька якой ваяваў потым чырвонай арміі, калі што. Пагэтаму ад саветаў даволі хутка расчаравались, прытым хутка расчаравались таму, што спрабавалі заганяць сялян у калгасы, абагульваць іхнюю маёмасць, ну і дэпартацыі ішлі. Гэта нікому не было вельмі прыемна і радасна. Немцы ж зрабілі іншую штуку. Яны пачалі знішчаць габрэяў. Хоць такія габрэі былі для беларусаў большую частку іх гісторыі. Гэта людзі, якія жылі абасоблена, але пры гэтым прыносілі аграменную колькасць карысці беларусам. Яны займались в асноўным ремёствамі разнастайнымі. Агродніцтва гэта прям менш было, але калі вы хацелі адрамантаваць гадзіннік, прадаць часам якую-то сваю прадукцыю, не стаяўшы доўга на рынке оптам, пашыць вопратку больш файную, пастрыгчысь. Беларусы пераважнай большасцю шлі да габрэяў. І вось калі пачалі масава зганяць у гета, а потым расстрэльваць габрэяў, гэта прямо выклікала пытанне: так ёпарны бабай, а за што? Яны ж нічого кепскага не робяць, за што іх забіваць? Тут просто таму, што камусьці не падабаюцца, гэта срака. Але і партызаны беларусы не збірались масава ісці, таму што першая хваля арганізацыі партызанскага руху на Беларусі ажыццяўлялась закінутымі туды кім? Партыйнымі работнікамі і работнікамі НКВД, якія да гэтага заганялі беларусаў у калгасы, дэпартавалі і расстрэльвалі. У выніку вельмі шмат з гэтых таварышаў альбо проста пры магчымасці беларусамі забівались наўпрост, альбо здавались немцам, чтоб тыя ўжо разабрались з імі. Непрыемны факт, да, але, якія трэба было мазгі маць, щоб адпраўляць тых, хто рэпрэсаваў беларусаў, арганізоўваць партызанскі рух. Ума палата, правда? Іншы момант, вайсковапалонёныя савецкія. Гэта былі самых розных нацыянальнасцяў людзі. Іх было палонена настолькі багата,
немцамі ў першы год вайны, што іх проста пры малейшым намёку на то, што яны маюць якую-то роднасную сувязь з мясцовымі, адпускалі па вёсках. А так як беларусаў вельмі багата было забрана у савецкую армію адступаючымі войскамі, то жанчыны і мужыкі ў ўзросце бралі сабе, щоб проста маглі дапамагаць весці гаспадарку вайсковапаланёных масава. І ваяваць яны не рвались абсалютна ні ў якія партызанскія атрады. Пакуль немцы ў 42 годзе не прынялі пастанаўленне, па якому вось гэтыя все людзі павінны былі вярнуцца ў лагера і стаць на ўлік. Вось гэта ў 42 годзе падштурхнула да актывізацыі партызанскага руху. Все разумелі, што вяртацца ў лагер гэта не варыянт, все вайсковапаланёныя, і таму сыходзілі ў лес, дзе і арганізоўвалі партызанскія атрады. Асноўная задача іх была не біць немцаў, а не папасться немцам, як-то выжыць. Пагэтаму яны сидзелі сабе ў лесе і спрабавалі дабываць якім-то спосабам ежу і нішто не ўмешвацца. Вялікая колькасць так званых савецкіх партызанаў у 42 годзе менавіта так і правяла год. Але, канешне, закідвалі зноў жа людзей, якія павінны былі арганізоўваць партызанскія атрады. І ў 42 годзе, 1942, партызанскі рух больш-менш пачаў актывізавацца. Пачалі праводзіцца якія-ніякія рэальныя акцыі супраць нямецкай адміністрацыі і пачалі вцягваць менавіта жыхароў Беларусі партызанскія атрады. Як вцягвалі, гэта было вельмі па-рознаму. Калісьці кагосьці спрабавалі заганяць, так сказаць, добраахвотна, а кагосьці вымушаць вступаць в атрады даводзілася. Напрыклад, фуражыраў нямецкіх забіваць на ускрайку вёскі, каб ставіць пад рызыку карнай аперацыі вёску, з тым ж, каб людзі вымушаныя былі куды-то ісці. Кудысьці хавацца ад немцаў, а ісці было не так багата варыянтаў куды, альбо в якія-то фармаванні, якія падтрымліваліся немцамі, альбо партызанку, якая тады была. І вось тут узнікае пытанне, якія былі партызанскія рухі на тэрыторыі Беларусі тады. Любяць расказваць, што асноўныя і нават не асноўныя, а адзіныя партызаны – гэта партызаны, падтрымліваемыя Савецкім Саюзам. Але вось гэта ж лухта. Прамая лухта. Таму што акрамя савецкіх партызан была яшчэ такая армія Краёва, якая была афіцыйнымі камбатантамі ад польскага ўраду ў выгнанні, які знаходзіўся ў Вялікай Брытаніі. Праўда, актыўныя дзеянні яны да 43 года не вялі, таму што асноўная задача была не падставіць насельніцтва тых тэрыторый, якія лічыліся тэрыторыямі польскай дзяржавы, а гэта не толькі цяперашняя тэрыторыя Польшы, але і тэрыторыя заходняй Беларусі. І адна з асноўных задач была гэта абарона насельніцтва заходняй Беларусі ад карных акцый як з боку немцаў, так і з боку савецкіх партызан. Гэта вяло да вельмі вялікай колькасці канфліктаў, і нават на тэрыторыі Пінскай і Баранавічскай абласцей, тады такія існавалі, была цэлая прама вайна паміж арміяй Краёвай і савецкімі партызанамі. Немцы в это амаль не ўмешвались, толькі былі пару выпадкаў, калі за абяцанне не нападаць на нямецкія гарнізоны арміі Краёвай давалась якая-то зброя. Але зброя была в асноўным у выглядзе вінтовак і патронаў. Ніхто не хацеў узбраваць тых, хто потым на вас жа і нападаў. Акрамя
арміі краёвай і савецкіх партызанаў асобна былі габрэйскія партызанскія атрады, якія далучались то да адных, то да другіх па меры таго, што ім было выгадна. Першыя, дарэчы, масавыя ўцёкі з гетта, ад прымусовых прац, ад рызыкі расстрэлу былі в маім рэгіёне, калі будавалась дарога паміж Лунінцам і Баранавічамі праз Ганцавіча. Тады уцекло 400 чалавек мужикоў-габрэяў. Само сабой, што яны зрабілі? Партызанскі атрад. А якое ў іх яшчэ было выйсце? Самыя горш узброеныя з всіх гэтых фармаванняў, канешне, былі менавіта габрэйскія партызанскія атрады, плюс яны былі абцяжараныя агромнай колькасцю цывільнага насельніцтва, габрэяў, сваіх жа суайчызнікаў, якіх яны бралі пад сваю ахову. Чаму менавіта так было? Таму што савецкіх партызан худа-бедна, але неяк узброюваў савецкі бок, армію краёву таксама ўзброювалі ангельцы, французы, хоць як-то. А габрэяў не ўзброюваў ніхто. Яны былі ўзброены толькі тым, што змаглі дабыць самі. Яны былі ў найгоршай сітуацыі ў гэтым плане. Беларускія савецкія партызаны не ўдзельнічалі асоба ў якіх-то рэйдах, асоба в адрозненне тых жа украінскіх савецкіх партызанаў. В асноўным яны стваралі тэрыторыі Беларусі так званыя партызанскія зоны, якія старались кантраляваць. І, в прынцыпе, з аднаго боку, гэта была рызыка для мясцовага насельніцтва, таму што пры карных акцыях проста палілись вёскі са ўсім насельніцтвам. З іншага боку, гэта якая-некая абарона была. Пагэтаму паступова сямейнымі лагерамі многія партызанскія брыгады абрасталі таксама. Дарэчы, чамусьці куча людзей падвальвалась, і мяне глядзіць пастаянна 2 чалавекі. Цікава, а это не хтосьці з тых, хто мой канал прызнаў экстрэмісцкім? Можа, вы глядзіце, каб потым яшчэ чого-нибудь не ўклепаць? Ой, прабачце. Бачце, рэакцыя адразу пашла на гэтых людзей. Ну, так бывае. Самым масавым рух менавіта савецкіх партызанаў стаў пасля 43-го года, калі сталі уцягваць аграменную колькасць мясцовага насельніцтва. Прытым асноўная задача была не столькі рабіць якія-то дыверсіі, колькі не даць патрапіць пад мабілізацыю мясцовым жыхарам з боку немцаў. Пагэтаму некаторыя проста тупа былі з пілавымі, рыдлёўкамі, секерамі і вялі якія-то так званыя гаспадарчыя працы ў лесе. Наконт таго, з каго складалася найбольшая частка акупацыйных войск на тэрыторыі Беларусі, то гэта пераважна былі не немцы. Гэта пераважна была дапаможная паліцыя і разнастайныя фармаванні РОА, РОНА, ну, скажам так, фармаванняў з прадстаўнікоў Расійскай Федэрацыі цяперашняй. Дарэчы, менавіта там, дзе дзейнічала РОНА, была максімальна ўдалая барацьба з партызанскім рухам розных прадстаўнікоў. Пагэтаму прызнаем так шчыра, менавіта з партызанамі максімальна якасна пад кіраўніцтвам немцаў баролись рускія на нашых тэрыторыях. І яны, дарэчы, лічылись максімальна жорсткімі в плане дзеянняў да мясцовага насельніцтва. На іх узроўні бывалі толькі літоўцы, часам эстонскія батальёны, але яны былі менш масавымі. Але сказаць, што хтосьці там быў анёлам, у той вайне таксама нельга, таму што спаліць вёску тых, хто не захацеў падзяліцца харчамі, не даць людзей, гэта нармальнай з'явай было як для немцаў з іхнімі падраздзяленнямі, так і для савецкіх партызан, так і для арміі краёвай. Пагэтаму палілі, рабавалі фактычна жыхароў цяперашняй Беларусі в Другой сусветнай вайне все.
Не было там белых пухнатых. Это была, по сутнасці, вайна всіх супраць всіх. Поэтому жыццё там было абсолютно неспокойное и нерадостное. И выжить было, не так, каб вельмі проста. Хто ж яшчэ, дарэчы, быў, якой сілай яшчэ распалагалі тыя ж самыя, можа, немцы, беларусы у час Другой сусветнай вайны на тэрыторыі цяперашняй Беларусі? Былі яшчэ так званая самаахова беларуская, і пазней была спроба создаць беларускую крываёвую абарону. Пачну з беларускай крываёвай абароны, таму што гэта самая раскручаная ў прапагандзе частка, якая найменш чаго-то успела зрабіць. Беларусам немцы не давяралі вельмі моцна, поэтому хоць якія-то часткі спрабаваць сталі зрабіць толькі ў 44-м годзе, калі была надзея перацягнуць на свой бок зноў беларусаў і дапамагчы ўтрымаць фронт. Але, скажам, па шчырасці, гэта атрымалось вельмі так сабе. Па-першае, таму што не было асобага часу, па-другое, таму што не давяралі і кропка. Тымі самымі афіцэрамі збольшага прызначалі альбо немцаў, альбо прадстаўнікоў іншых нацыянальнасцяў. І мабілізавана па афіцыйных нямецкіх дадзеных было ўсяго ад 25 до 30 тысяч чалавек у беларускую краёвую абарону. Найбольш цікавая была іншая структура, якая была арганізавана ў 1942 годзе. Гэта беларуская самаахова. В чым яе асаблівасць была? Гэта, па сутнасці, рабілі міні-гарнізоны на месцах, асноўная задача якіх была ахова населеных пунктаў, барацьба з партызанамі в ваколіцах гэтых населеных пунктаў і падтрыманне парадка. Наконт таго, каб снабжэннем займацца, гэта займались немецкія падраздзяленні, а не самаахова. Поэтому самаахова в этом плане особо ніяк себе не проявила. Плюс самаахову ж трэба было як-то узбраиваць, але, зноў жа, недавер немцаў да беларусаў. Дарэчы, першыя 2 гады акупацыі Беларусі немцамі большай часткай прадстаўнікі акупацыйных адміністрацый, паліцейскіх фармаванняў былі палякі. Палякам давяралі больш. Поэтому даваць зброю беларусам баялись і давалі зброю, па-першае, в малой колькасці, па-другое, гэта зброя была не вытворчасці Германії, так каб да яе было складана дабыць боепрыпасы. Гэта былі, напрыклад, бельгійскія вінтоўкі, чэшскія кулемёты. Фармальна зброя є, а рэальна 1-2 абоймы, 1-2 ражка не асоба паваюеш. Гэта рабілася для таго, каб калі раптам самаахова вырашыць выступіць супраць немцаў, то шансаў асоба паваяваць не было. Гэта сканчвалася тым, што вельмі часта разнастайныя партызаны прадстаўнікоў самааховы даволі лёгка забівалі. Але трэба прызнаць, што самаахова не была зусім ніяк боездатнай структурай. Яны в гісторыі Другой сусветнай паказалі, што яны маглі нават з такімі сіламі якім-то чынам супрацьстаяць часам савецкім партызанам. Бывалі выпадкі супрацьстаяння з арміяй краёвай, а былі выпадкі і супрацьстаяння з немцамі. Так, гэта было нашмат менш колькасна, але такія выпадкі бывалі. Калі, напрыклад, самаахова умудралась адбіць вёску ад таго, каб яе спалілі немцы. Поэтому, па шчырасці, Другая сусветная для нас, беларусаў, была вельмі складанай, вельмі, як бы гэта так падабраць лепш слова,
вельмі не сваёй вайной. Гэта была па сутнасці вайна, в якой беларусы як самастойная сіла не выступалі. Але яны выступалі на баку самых розных сіл в той вайне. Большай часткай, конечно, на баку Советскага Союза, вялікай часткай на баку саюзнікаў. Напрыклад, брыгада Андерса пры штурме Монте-Касіна была вельмі вялікай колькасці укамплектавана беларусамі. Была ж тая самая самаахова, была тая самая беларуская краёвая абарона. І па гэтаму беларусаў рвалі на часткі, далучаючы да сябе все, хто тады ваявалі ў другой сусветнай на тэрыторыі Беларусі і па-за яе тэрыторыі. Нават былі адзінкавыя выпадкі, калі беларусы былі ў французскім супраціўленні, ў чэшскіх атрадах. Бывалі выпадкі на баку ЗША, былі падраздзяленні, в якіх немалую колькасць складалі беларусы, хаця это, конечно, все равно былі лічаныя адсоткі. Беларусы хапанулі горад тады масава. Але сказаць, ці быў геноцид менавіта беларусаў, ну, вот сейчас я нарываюсь на крыміналку, да, калі хто глядзіць. Менавіта беларусаў як асобай этнічнай групы геноцида не было. Але менавіта як такавы масавы гвалт в адносінах да жыхароў тэрыторыі Беларусі ён быў. Тых же самых габрэяў было забіта мінімум 800 тысяч. Беларусаў, па падлікам некаторых нашых гісторыкаў, менавіта на тэрыторыі Беларусі, а не в складзе войск, было забіта прыкладна 200 тысяч. Плюс колькі загінула на фронтах. І агулам стане вядома, колькі менавіта беларусаў, іншых нацыянальнасцяў загінула толькі пасля адкрыцця архіваў, каб іх маглі вольна вывучаць, шукаючы, што было з іх роднымі самі грамадзяне беларусы, навукоўцы беларускія, навукоўцы іншых краін. І гэта будзе адна з важных штук, якую трэба будзе зрабіць нам у будучыні. Архівы прама 100% павінны быць адкрытыя. Ну і, конечно, для того, каб ведаць, а хто ж займаўся дэпартацыямі беларусаў. Таму што падазраю, што немалая колькасць тых, хто в этом удзельнічаў, таксама былі жыхары Беларусі. Як это не сумна гучыць. Ну, вось я думаў, што я нашмат даўжэй буду гэта ўсё расказваць, а тут аказалось, што я уклаўся менш чым у гадзіну. Вот же ж скажы, які навык. Так, зараз паглядзім, што ж я з падрыхтаванага не агучыў. Да, па сутнасці я расказаў усё. Цікава тэма, конечно, контраверсійная. Бачу, што падабайкі мне паставіць амаль все пабаялись. Адна падабайка — гэта, мабыць, мінімум з всех маіх стрымаў за ўвесь час. А вось глядзець глядзела даволі багата народу. Але і каментаў таксама зусім мала. Ну, што зробіш? Складаная тэма, не самая прыемная. Што ж, скажу я яшчэ наконт таго, што я лічу, нам трэба будзе рабіць у будучыні з гэтымі ўсімі святамі. Сёння мы бачым, як сутыкнулись в той же Украіне, ніколі зноў, і можам паўтарыць. Прадстаўнікі прам таго і таго. Я вычытаў, што некаторыя кажуць, што ніколі зноў ужо больш не працуе. Ну, я б сказаў так, залежыць ад таго, як гэта ўспрымаць. Калі гэта ўспрымаць як чыста пацыфіцкі лозунг,
то так гэта не працуе. Таму што калі ты проста падымаеш лапкі кверху і кажаш, я не буду нічога рабіць, каб себе абараніць, я пацыфіст, то ты хутчэй за ўсё даволі хутка памрэш. Альбо пойдзеш ваяваць чужым войску. Некалі Наполеон сказаў адну класную рэч. Хто не будзе карміць сваю армію, будзе карміць чужую. Факт. Поэтому я перефарматаваў крыху лозунг «Ніколі зноў» на то, што трэба быць дастаткова моцнымі і падрыхтаванымі, каб у всіх жадаючых паўтарыць, гэта жаданне вельмі моцна змяншалася, і шансаў на гэта было мінімум. Таму што тая ж Украіна масу праблем в пачатку вайны атрымала менавіта таму, што спрабавалі гандляваць з Лукашэнкай, нягледзячы на то, што было зразумела, што ён пойдзе на іншым баку, калі гэта спатрэбіцца. Не развівалі ракетную праграму і хацелі паглядзець у вочы Пуціну. Прям пацыфісцкі падыход панаваў. Гэта заўжды кепска. Трэба не хацець ні на кога нападаць першым, але пры гэтым маць чым себе абараніць і ўмець ім карыстацца. І вось ніколі зноў з гэтага пункту гледжання в маім разуменні працуе. Таму што ніколі зноў гэта в тым ліку супрацьстаянне тым, хто хоча паўтарыць, як, напрыклад, той Гітлер. Яго ж тады спрабавалі спачатку залагодзіць. Чым гэта абярнулася? Тым, што яго апетыты разрасліся, і ўрэшце рэшт пачалась здаравенная вайна, якая ахапіла фактычна ўсю Европу. Па сутнасці, калі паглядзець, каго не зачапіла тая вайна, гэта толькі Гішпанія і Партугалія. Все астатнія ўспелі паваяваць. Тым ці іншым выглядзе. Што ж, даражэнькія, каменты, пытанні якія, напішыце хто-небудзь хоць што. А то неяк прям сумны стрым атрымоўваецца ў тым плане, што я адзін гавару, а все астатнія толькі глядзяць і слухаюць. Нема, значыць, каментаў, нема пытанняў. Мабыць, задумались людзі, сядзяць і глядзяць і думаюць. Што ж, тады буду закругляцца. Напаследак скажу, што хто будзе глядзець запісу, таксама, калі вам бяспечна, паставьте падабайку, напишите коммент, подпишитесь на мой канал, калі не подписаныя. Я давно хочу дойти неяк до 1000 подписчиков. Я б тады мог вести стрымы з мабільнай прылады. Падзяліце спасылкай. Хай паглядзяць гэты стрым яшчэ людзі. Ну і называецца «До новых сустрэч, спадарства». Забыў. Паступова я гэты стрым перагляджу, зраблю падрабязны тайм-код, а магчыма спампую і выставлю гэты стрым як відэо. А стрым закрыю. Магчыма, будзе і так. Што ж, даражэнькія, дзякуй тым, хто глядзеў мой стрым. Дзякуй тым, хто пракаментаваў хоць крыху. Дзякуй таму выдатнаму чалавеку, які паставіў мне падабайку. І да пабачэння, да новых сустрэч. А новыя сустрэчы будуць, таму што мой статус, які мне далі 16 красавіка, ён прям мяне падбадзёрвае больш працаваць. Трэба ж адпрацаваць сваё новае званне. Всё, да пабачэння.